Незнаёмыя людзі шукаюць сустрэчы. Мабыць, кропля цяпла так патрэбна душы. Зацікаўлены позірк, усмешка, дарэчы, падбадзёраць і слова. Ты толькі скажы, а маўчанне ці золата, дзе яго межы? Ці мяжа абавязку і гонару ёсць? У паветры марозным праносіцца свежы, разгайданы ў бязмежжы буйны вецер госць. Калі сумнае неба няголасна плача, калі сонца смяецца, шчыруе сусвет, немагчыма ўявіць, што, быць можа, іначай, і нясе кожны крыж, нібы свой запавет. Выпадковыя людзі, пагодлівы вечар, ліхтары быццам зоры ў прасторы блішчаць. Ты скажы, чаму сёння на гэтай сустрэчы у вачах тваіх слёзы і словы дрыжаць?